Попыт на туры ў Беларусь у расейцаў зменшыўся ўдвая. З чым гэта звязана? Імаверна з тым, пра што распавядзем у аб'ектыве. Запрашаю спадарства на навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна і сёння ў выданні. Нас должны беспокоить прежде всего последние метры нашей границы. Не капай яму іншаму, сам увалишься. Закройте каждый метр границы. А тым часам Літва рыхтуе другі контрудар – спынення экспарту калійных угнаенняў з Беларусі. Мы, представители Байпол, приоткрываем завесу тайны с материалов, затрагивающих вопросы национальной безопасности. Раскрытые таямницы самой секретной службы Лукашенки. 9-й отдел ГРУ, созданный в том числе для политических убийств именем Лукашенко за границей. У школу паводле новых правілаў праз турнікет і міліцэйскую ахову. Гэта спроба усталяваць некую тотальную сістэму контроля, некай слежкі. Мігранцкі крызіс мяняе вектар. Цяпер Лукашенко занепакоіўся наплывам мігрантаў. Пасля таго, як Літва прыняла рашэнне няпрошаных гасцей вяртаць назад у гасцінную Беларусь, літоўскія памежнікі выдварылі ўжо 321 перабежчыка і 44 асобы развярнулі на мяжы. Тым часам Ірак заклікаў сваіх грамадзянаў не рабіцца мішэнню сетак кантрабанды, а авіякампаніі адмяняюць рэйсы ў Беларусь. Пра тое, як капалі яму іншым, а трапілі туды самі, Юлія Цяльпук. У лагеры нелегальных мігрантаў паблізу вёскі Рудненка ля літоўска-беларускай мяжы сёння ўжо больш за 700 асобаў, якія імкнуліся трапіць не сюды. Человек сказал, это дорога, вот зайдите туда, заехали, сказали, еще не сюда, сказали, сразу в Германию. Вот нам обманули просто. Мінабароны Літвы, улады краіны і еўразвязу ў цэлым заяўляюць ужо пра сотні сведчанняў, як беларускія арганізацыі і асобныя людзі гарантавалі замежнікам з краінаў Сярэдняй Азіі і Афрыкі лёгкую дарогу на захад. Беларускія памежнікі прапускалі, а ўлады арганізавалі штодзённыя рэйсы з Іраку. Калі плынь так званых нелегалаў дасягнула 300 за сотні, літоўскія памежнікі сталі разварочваць іх назад у Сінявокую. На здымках, зробленых ужо з беларускага боку, аднаго з мігрантаў шпіталізуюць. За последние сутки около 40 иностранцев были насильно выдворены представителями сопредельной стороны в Беларусь. Указанные граждане имеют признаки телесных повреждений различной степени тяжести, а также находятся в подавленном морально-психологическом состоянии. Напярэдадні прапагандысцкія каналы Лукашэнкі заявілі пра смерць мігранту з Іраку на руках у беларускіх памежнікаў. Што праўда, замест фота нібыта памерлага нелегала паказалі жыхара памежнага Воранава Станіслава Дайлітку, які нібыта знайшоў выпадкова іракца ў цяжкім стане. Пры гэтым сам воранавец аказаўся чалавекам невыпадковым, падпалкоўнікам у адстаўцы, сын якога Віталь узначальваў адну з памежных заставаў Гарадзеншчыны. Пасля гісторыі са знойдзеным іракцам з абразамі і абвінавачваннямі у бок Літвы выступіў і сам Лукашенко. То, что они там приняли закон стрелять в мигрантов, бить, давить, травить, мерзавцы полные, но это же их право. Не трогай, пускай будет. Такога права не мае аніводная краіна свету. Аднак сярод тых, якія дазваляюць сабе гвалт імён закону, Беларусь сярод першых, нагадваюць у Літве. На шчасце не было аніводнай сітуацыі, калі нашыя памежнікі ўжывалі б якую-небудзь сілу супраць мігрантаў. Рэжым пастаянна абвінавачвае Літву шмат у чым. З нашага пункту гледжання гэта свайго роду фэйкавыя паведамленні. Пасля таго, як Літва дала адпор, Лукашенко загадаў закрыць беларускую мяжу. С сегодняшнего дня ни одна нога на территории Беларуси с сопредельной стороны, будь то с юга или запада, ступить не должна. І калі на падобную захаду Літва з дапамогой еўразвязу выдаткоўвае мільёны еўраў, то беларускі бюджэт падобных выдаткаў не пацягне. А таму і гаварыць пра магчымасці афіцыйнага Менску паставіць мяжу на замок прынамсі несур'ёзна, лічыць палітолог Павел Усаў. І тады нелегалы з Іраку ды іншых краінаў стануцца праблемай ужо для нашай краіны. Яны намагаюцца неяк выйсці з склаўшейся сітуацыі, бо яна будзе абвастрацца і будзе ствараць праблемы для самих беларусаў, бо калідор адчынены, а спыніць яго ўжо, калі хлынуць у Беларусь мігранты з Каўказу ці з Сярэдняй Азіі, будзе ўжо немагчыма.
Гэта далёка ад мэты, якую пераследавалі палітычныя рэжымы ў Мінску і Маскве, кажа галоўны аналітык Інстытуту палітычнага аналізу з Вільні Марус Лаўрынавічус. Які ж быў план? Если получится смена правительства, высказывание, что там вот эти, когда уже достигнет цифра 10 тысяч, тогда вот эти мигранты уже пойдет на Вильнюс, там что-то делают. Но это реально их цели. То есть я не говорю, что это они все осуществлят, но они просто, это не просто угроза, это их цель. Эксперт кажа, што спецслужбы еўразвязу заглыбленыя ў сітуацыю і разам з палітыкамі знойдуць развязанне. Насустрач пайшлі ўлады Іраку. Авіякампанія Iraqi Airways скасавала сённяшні рэйс з Басры ў Менск. За ім цягам 10 дзён маюць спыніць палёты ў Менск і іншыя іракскія аператары. Мы вітаем паведамленне аб адмене авіярэйсаў. Мы цяпер працягваем нашы дыпламатычныя перамовы з іракскімі ўладамі на ўсіх узроўнях. Таксама ўлады Іраку выказалі смутак у сувязі са смерцю мігранта і заклікалі сваіх грамадзян не рабіцца аб'ектам гандлю людзьмі. Не ведаем, як іракцы з Багдаду, але іхныя суайчыннікі з намётавага мястэчка ў Літве кажуць. Ніхто з прысутных тут не хоча ехаць у Беларусь. Мы хочам паехаць у Еўропу, у Нямецчыну ці іншую еўрапейскую краіну. У апошні тыдзень групы мігрантаў рабілі спробы ўцёкаў з тэрыторыі лагераў, наракаюць на ўмовы пражывання і на хваробы. На ковід у гэты момант хварэюць 49 асобаў і 21 асоба на каросту. Юлія Цяльпук, Белсат. Вяртанне мігрантаў не адзіны адказ Літвы. Вільня заявіла пра гатовасць цалкам спыніць экспарт беларускіх калійных угнаенняў праз сваю тэрыторыю. Якія наступствы гэтага могуць быць, высвятляла Ірына Карніенка. Санкцыі еўрапейскага звязу, уведзеныя супраць беларускалію, на дадзены момант закранаюць толькі 20% экспарту калію з Беларусі і датычаць дамоваў, падпісаных пасля 26 чэрвеня. Кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс заявіў пра гатоўнасць спыніць экспарт беларускага калію праз літоўскі порт у Клайпедзе цалкам. Магчымае поўнае спыненне экспарту беларускіх угнаенняў праз Літву. Я б сказаў, што так, гэта рэальна. Сапраўдныя перамовы пакуль не пачаліся, таму яшчэ рана пра гэта казаць. Фармату, які дазволіў бы такое ажыццявіць цяпер, не існуе. Мы гэта ўбачым не раней за верасень, калі пачнуць працаваць рады, але фармальная просьба ў Брусэль пададзеная. Экспарт калію – галоўная крыніца валюты для беларускага бюджэту. У мінулым годзе экспарт калійных угнаенняў прынёс Беларусі амаль 2,5 мільярды долараў. Збольшага ён адбываецца якраз праз порт у Клайпедзе. На думку эканаміста Льва Марголіна, эфект ад новых сектаральных санкцый у дачыненні Беларусі зноўку залежыць ад таго, ці будуць яны распаўсюджвацца на папярэднія дамовы, ці толькі на новыя. Тая дзірка, якая была ў тых санкцыях червеньских, она так само повинна быть закрыта. Ну, что это означает для Беларуси? Это означает, такие довольно великие страты и предприемства Беларусь-Кали, и белорусского бюджету разом с тем. Пры поўным спыненні экспарту беларускага калію праз порт у Клайпедзе Літва таксама панясе страты. Але яна ўжо цярпіць ад міграцыйнага крызісу на мяжы з Беларуссю, у наўмысным распальванні якога афіцыйная Вільня вінаваціць рэжым Лукашэнкі. На ўзмацненне супольнай мяжы з Беларуссю Літве спатрэбіцца 42 мільёны еўраў. Таму паміж транзітам калію і мігрантамі Літва абірае развязанне пытання з мігрантамі. У адрозненне ад Беларусі у Літвы эканоміка прыватная, и их страты от того, что экспорт Беларуси, транзит этих угнаений в основном и шел праз территорию Литвы до порта Клайпеда, все ж таки их страты будут меньше, чем страты Беларуси, тем больше, что 30% этого терминала и так належит Беларусь-Калию. Бок нават не все страты будут с литовского боку ад забароны транзіта. Галоўныя пакупнікі беларускіх угнаенняў – Бразілія, Кітай і Індыя. Калі Літва закрые свой порт для Беларусі, яе шляхам можа пайсці і Украіна з портам у Мікалаеве. Тады ў Беларусі застанецца толькі сухапутны шлях у Кітай і Індыю праз расейскую чыгунку. А гэта значныя фінансавыя страты ад пераарыентацыі экспарту. Раней Літва прапаноўвала Беларусі не лабіяваць узмацнення санкцыяў, калі Беларусь спыніць транзіт мігрантаў са свайго боку.
выніку гэтага не адбылося, і цяпер Літва збіраецца спыніць транзіт беларускага калію. Санкцыі гэта не капрыз, гэта неабходнасць. Паводзіны Лукашэнкі нясуць пагрозу не толькі беларусам, але і ўсяму рэгіёну. Паколькі ў захада не так шмат інструментаў, санкцыі з'яўляюцца найбольш эфектыўным з іх. Але гэта павінны быць тыя санкцыі, якія ўдараць па Лукашэнку, па ягоных набліжаных. Гэта павінны быць такія санкцыі, якія немагчыма абысці, калі мы хочам, каб яны рэальна памянялі паводзіны Лукашэнкі. Штаб Ціханаўскай чакае, што ўжо ў бліжэйшыя тыдні свае санкцыі адносна Беларусі абвесцяць Вялікая Брытанія, США і Канада. А Еўрапейскі звяз пры дапамозе Літвы прыме 5-й пакет санкцыяў у верасні. Ірына Карніенка, Белсат. Байпол раскрывае сакрэты ГРУ самай заканспіраванай службы Лукашэнкі. Ужо не таямніца персанальнай звесткі агентаў спецслужбаў, адрасы і нумары тэлефонаў высокіх чыноўнікаў. Дакументы пад грыфам сакрэтна трапілі ў адкрыты доступ. Што стала вядома пра тое, чаго ніхто не мусіў ведаць, распавядзе Ірына Дарафейчук. Начальник галоўнага разведвальнага ўправлення Станіслаў Валюк, нарадзінец Казані. Там жа нарадзіўся дзейны дзяржсакратар Савету бяспекі Рэспублікі Беларусь Александр Вальфович. А начальник генштабу галоўнага ўправлення ўзброеных сілаў Беларусі Руслан Касыгін, нарадзінец Крыму. Ініцыятыва «Байпол» у новым расследаванні паказвае, што пераважная большасць найвышэйшых афіцэрскіх чыноў нашай краіны нарадзіліся альбо вучыліся ў Расіі ці працавалі ў расійскіх спецслужбах. Адзін з аўтараў расследавання былы старший прокурор Генеральной прокуратуры Олег Талерчик тлумачыць такую ситуацию спадчынай Советского Союзу, калі Беларусь уваходила у заходнюю войсковую округу. Наша страна, тогда еще БССР, была просто нашпигована советскими войсками. И все нынешние высшие чины армии – это потомки тех военнослужащих, которые служили в советской армии, находясь на территории Республики Беларусь. Тот же Хренин, тот же Вальфович – это дети военнослужащих, которые проходили службу в Западном военном округе. Беларусь для гэтых людзей нерадзіма. Яны не ведаюць ні яе мовы, ні яе гісторыі. Дэпутат з 12-го склікання Сергей Навумчык падкрэслівае, што Беларускі народны фронт звяртаў увагу на гэтую праблему яшчэ на пачатку незалежнасці краіны. Гэта ўжо было з 92-го года, калі было ўтворана Міністэрства абароны і фармаваліся ўзброеныя сілы Беларусі, і тады Беларускі народны фронт мы патрабавалі, каб все ж таки беларускае войска фармавалася найперш з тых, хто наразіўся ў Беларусі. Але за гады кіравання Лукашэнкі сітуацыя не змянілася, і Олег Талерчик лічыць такую тактыку свядомай, ды падкрэслівае, што яна дзее не толькі ў арміі, але і ў іншых дзяржаўных структурах. Поскольку Лукашенко не связывает себя с белорусами, с белорусской нацией, мы все помним, как он уничижительно отзывался о белорусском языке, он окружил себя теми людьми, которые будут служить ему, потому что служить им больше некому. Они не отождествляют себя с землей Беларуси, с белорусским народом, они служат ему. Асабіста Лукашэнку мае служыць і галоўнае разведвальнае ўпраўленне, інфармацыю пра структуру і працу якога апублікавала ініцыятыва «Байпол». Штаб арганізацыі, паводле расследавання, месціцца ў Менску на вуліцы Грушаўскай і афіцыйна лічыцца вайсковай часткай нумар 11709. Паводле «Байпол», апроч базы ў Менску ў мікрараёне Масюкоўшчына, таксама замаскаванай пад вайсковую частку, 9-й аддзел ГРУ мае вайсковыя пункты ў Горадні і Берасці. Аўтары роліка падкрэсліваюць, што змушаныя раскрыць інфармацыю пра сакрэтныя аддзелы беларускай арміі менавіта таму, што служаць гэтыя падраздзяленні не Беларусі і нават не Лукашэнку. Они все-таки подчиняются Лукашенко, и в тактических вопросах они служат ему, в стратегических, конечно, если будет выбор стратегический, то они встанут на сторону России, как мы предполагаем. У тым, што цяперашняя беларуская армія не будзе абараняць Беларусь у выпадку пагрозы з Расіі, перакананы і Сергей Навумчык. Больш за тое, не трэба Пуціну вводзіць якія-небудзь танкі сюды, там ці самалёты, яны самі ўсё зробяць. Як толькі будзе каманда Пуціна, яны тут жа падымуць расійскія сцягі і ператвораць гэтае войска за 5 хвілін у расійскае. Бараніць жа незалежнасць Беларусі трэба пачынаючы ад самага верху, сцвярджае палітык, ад замены галоўнакамандуючага Александра Лукашэнкі, які сёння і ёсць найбольшай пагрозай для незалежнасці. Ірына Дарафейчук, Белсат. Я хочу сказаць усім беларусам, каб яны перасталі баяцца. Гэтыя слова прагучалі ад Крысціны Цімановскай на ейнай першай пасля скандалу ў Токіа прэс-канферэнцыі. Гутарка з журналістамі адбылася ў Варшаве.
Я слегка удивлена, что вся эта ситуация стала таким политическим скандалом, потому что это была лишь ситуация, которая касалась только спорта. Была совершена ошибка, из-за которой не смогли две участницы Олимпиады приехать на Олимпийские игры. И все, что я хотела высказать, это только то, что кто-то должен понести ответственность за эту ошибку. И я никаким образом не пыталась связывать это с политикой. Поэтому то, что произошло, для меня стало большим удивлением. Крысціна распавяла, што яшчэ не прыняла рашэнне наконт палітычнага прытулку. Для лёгкаатлеткі галоўнае застацца ў спорце і працягнуць кар'еру. Яна спадзяецца на працяг супрацы са сваім трэнерам з Аўстрыі. Выказала гатовасць падтрымаць Крысціну ў прафесійнай дзейнасці польскае міністэрства культуры і спорту. Школы рыхтуюцца да новага вучэбнага года. З 1 верасня на ўваходах узмоцняць ахову, а за настаўніцкім сталом з'явяцца вайскоўцы. У школьную праграму вяртаюць вайскова-патрыятычнае выхаванне, а ў сталічных школах яшчэ і будуць дзяжурыць міліцыянты. Дзеля чаго сілавікі ідуць у школы, высвятляла Катя Малей. Пропускные системы, додатковые видеокамеры, а ў перспектыве дзяжурныя міліцыянты. З 1 верасня сталічныя школы чакае новаўвядзення – узмоцненая сістэма аховы. Гэта спроба усталяваць некую тотальную сістэму кантроля, некай слежкі. І гэта тое, як зараз праглядаюцца рэформы далёка не толькі ў адукацыі. Это агульны тренд на мілітарызацыю, на ўзмацненне контроля. І, вядома, у такой сітуацыі пра якасць адукацыі ці пра псіхалагічны настрой вучняў і блізка не вядзецца гаворкі. З 1 верасня старшакласнікаў ва ўсёй краіне чакае яшчэ адно новаўвядзенне. У школах колькасцю ад 50 вучняў з'явяцца кіраўнікі ў вайскова-патрыятычным выхаванні, так званыя ваенрукі. Улады ўжо падрыхтавалі каля 2000 ставак для іх і актыўна шукаюць кадры, якім прапаноўваюць заробак ад 500 рублёў. Новую пасаду вырашылі ўвесці для, цытата, фармавання светапогляду падрастаючага пакалення. Ваенрукі, яны аналаг таго самага кантролю, але для школ з рэгіонаў. Таму што там яны не могуць сабе дазволіць паўсюль паставіць камеры. Таму ёсць ваенрукі, якія будуць на свае вочы назіраць за кожным. Я упэўненая, што яны будуць перадаваць нейкую пэўную інфармацыю пра канкрэтных дзяцей ці іх бацькоў. Таксама гэта датычыцца і настаўнікаў. Увядзенне ваенрукоў у школах – гэта частка такой агульнай мілітарызацыі дзяржаўнай сістэмы, калі ўсё накіравана не столькі на эфектыўнасць, колькі на ўзмоцнены кантроль. І адсюль такая ідэя фікс Лукашэнкі, што трэба ўвогуле ўсё зрабіць па абразцу ваеннай сістэмы. Таму ваенрукі ў школах не дзіўна, калі тое самае мы бачым і вайскоўцы на вялікіх дзяржаўных пасадах, і вайскоўцы на кіраўніцтве прадпрыемстваў. Таму лагічна, што зараз і школу і дзяржаву ўспрымае гэткім жа чынам. Паводле Вольгі Павук, якая і сама раней выкладала ў школе, прафесія настаўніка ў нас не прэстыжная, што пацвярджаюць і нізкія прахадныя балы на педагагічныя факультэты. За апошні ж год праз палітычныя погляды звольнілі шмат высокакваліфікаваных спецыялістаў. Таму Міністэрства адукацыі імкнецца такім чынам запоўніць дзіркі. Калі ваенрукоў не хопіць, то заткнуць дзірку можна будзе і духавенствам. Цяпер чыноўнікі ад адукацыі супольні з беларускую праваслаўную царквою разглядаюць магчымасць пусціць у школу ў якасці настаўнікаў святароў. Калі гэта было збалансаванае рэлігійнае навучанне і прадстаўнікі розных канфесій мелі доступ школы і вучні маглі бачыць розніцу, гэта было б, можа, і неблага. Але, вядома, зараз у дзяржавах выглядае такой спробай зрабіць нейкі кансерватызм у галовы дзяцей і, маўляў, калі б усе былі альбо як салдаты, альбо як нейкія прыхажане царквы, то дзяржава было б прасцей. Вольга Павук кажа, што бацькі старшакласнікаў падпісвалі петыцыю, каб ваенрукі не выкладалі ў школах. На думку эксперткі, ідэалагічны прадмет лепш было б зрабіць факультатыўным, альбо замест яго ўвесці ў праграму карысныя для жыцця прадметы: фінансавая адукацыя, этыкет, стыль. За кусточкам сядзеў. Катя Малей, Белсад. І апошняя інфармацыя ў аб'ектыве. Беларускі занялі перадапошняе месца ў эстафеце 4 па 400 метраў. Той самай, якую адмовілася бегчы Крысціна Цімановская. Зборная Багамскіх выспаў, якую яны апярэдзілі, папросту не змагла фінішаваць. Гэта і дазволіла беларускай зборнай заняць 15-е месца з 16.
І яшчэ паводле традыцыі некалькі словаў пра дзень заўтрашні. 6 жніўня міжнародны дзень піва, самага папулярнага алкагольнага напою ў свеце. І на гэтым я развітваюся. З вами была Вольга Старасціна. Бывайце шчаслівыя.